Шановне спадарства! Сёння беларускі пен уручае прэмію імя Алеся Адамовіча, пісьменніка, інтэлектуала, чалавека сумлення, які бачыў у літаратуры не толькі форму, але і маральную адказнасць. Пачынальніка ў беларускай літаратуры дакументальна-мастацкай прозы. Аўтара, які ўмеў слухаць чалавечы боль і ператвараць яго ў сведчанне. Нястомнага змагара супраць ядзернай зброі. Чалавека, які верыў, што слова можа быць мацнейшым за маўчанне і страх. Усе сёлетнія намінанты – людзі, якія прамаўляюць без страху і ваганняў. Як і сам Адамовіч, яны бачаць у слове магутную сілу, вынік маральнага выбару ў часы, калі маўчаць нельга. Мы дзякуем кожнаму, хто працягвае гаварыць ад імя праўды, незалежна ад формы, у якой гучыць гэты голас. Праз кнігу, кіно, падкаст, журналістыку ці мастацкі праект. Ганаруючы гэтыя творы, мы ушаноўваем і тых, хто ў цяжкія часы захоўвае чалавечнасць. Прэмія падтрымліваецца яе мецэнаткай Святланай Алексіевіч, і мы хочам выказаць ёй нашу шчырую і глыбокую ўдзячнасць ад імя ўсяго беларускага пэна. І зараз мы хацелі б папрасіць прадстаўніцу Рады беларускага пэна Вольгу Шпарагу сказаць прывітальнае слова. Я вельмі рада ўсіх вітаць. Вельмі рада, што і ў гэтым годзе таксама адбываецца ўручэнне прэміі імя Алеся Адамовіча. То бок, нягледзячы на раскіданасць беларусак і беларусаў па свеце, творчы працэс не спыняецца. І творчым беларускам і беларусам па-ранейшаму важна выказвацца на грамадскія тэмы і падтрымліваць адны адных. Поўнаны спіс прэміі гэтага года складаўся з 22 намінантаў, а ў кароткім спісе 7 твораў і праектаў, якія па-свойму асэнсоўваюць сучаснасць. Іх аўтары маюць адрозныя спосабы, формы і падыходы, каб гаварыць пра боль, справядлівасць, годнасць і свабоду. Гэтыя творы з'яўляюцца спробай зразумець час, у якім мы жывём, але таксама зрабіць яго больш чалавечным, надаць вагі жыццю асобы і яе годнасці. Ад 2 до 15. Мая мама ў турме. Вольга Вялічка. Фемінізацыя беларускай мовы. Уладзіслаў Гарбацкі. Эвридика, праверь, выключыла ли ты газ? Тацяна Заміроўская. Цела таксама архіў. Наста Манцевіч. Сайт праваабарончага цэнтру «Вясна», каманда праваабарончага цэнтру «Вясна». Нічога не страшнага. Сергей Прылуцкі. Салідарнасць патрясённых. Тацяна Шчытцова. Гэта 7 розных спосабаў быць сумленнымі перад часам. 7 поглядаў на чалавека, які жыве ў крызісе, але ўсё яшчэ здольны адчуваць, любіць і думаць. Тут прамаўляюць тыя, хто не хоча пагаджацца з несправядлівасцю, хто не хоча мірыцца са злом і штодзённа паўстае супраць яго. А ў нас застаецца надзея слухаць, гаварыць, дыскутаваць і быць. Сёлета мы шукалі не толькі мастацкую дасканаласць, але і грамадскую смеласць. Мы шукалі тых, хто здольны і здольны паглядзець у самае складанае і не адвесці вачэй. Кожны і кожны з намінантаў паказвае людзей перад маральным выбарам, перад патрэбай сведчыць, нават калі гэта балюча, небяспечна або няўтульна. Нашы дыскусіі былі доўгімі, аргументы моцнымі, бо кожны твор важны, кожны па-свойму адкрывае тое, пра што так часта маўчаць. Але ў выніку мы прыйшлі да рашэння уганараваць не аднаго, а 2 намінантаў. І цяпер, каб не трымаць вас у напружанні, я хачу адразу назваць асобу, твор якой, на думку журы, выразна адлюстроўвае і сілу слова, і сілу чалавечага сведчання. Твор, які дае голас тым, чый боль часта застаецца за кадрам. Зоогуманістычнае асэнсаванне беларускага турэмнага досведу з перспектывы дзяцей рэпрэсаваных бацькоў прэмію імя Алеся Адамовіча атрымлівае Вольга Вялічка і кніга ад 2 до 15 «Мая мама ў турме», выдавецтва Гутенберг Паблішер.
Усім прывітанне. Пішу гэта відэа з нагоды таго, што мая кніжка «Ад 2 до 15. Моя мама ў турме» атрымала прэмію Алеся Адамовича. Пішу гэта відэа з кабінета, куды прыходзяць дзеці, якія чакаюць сваіх бацькоў з турмы. Сюды яны прыносяць свае мары, сюды яны прыносяць свае пачуцці, сваё бачанне тых працэсаў, якія цягнуцца 6-й год. І калі мы дарослыя даволі часта думаем, што дзеці гэта, магчыма, сведкі. Нехта з нас думае, што это сведкі тых падзей, якія стартавалі в 2020 годзе, я б хацела звярнуцца да нас, дарослых, і запэўніць, на 100% сказаць, што беларускія дзеці, якія пабачылі, што такое пратэсты, якія чулі ўсе тыя размовы на так званых кухнях, калі мы гаварылі, это міма іх не прайшло. Тым больш гэта не прайшло ад дзяцей, якія спазналі сваё дзяцінства ў чаканні лістоў ад бацькоў, у збіранні перадач, у чытанні навін пра сваіх бацькоў, што яны з'яўляюцца палітвязнямі. На гэтыя выходныя прыйшла з аднаго боку вельмі добрая навіна. Тое, што было вызвалена 123 палітвязні. Яны былі вызваленыя, вывезеныя в Украіну, большасць з іх. І мяне вельмі радуе і цешыць тое, што сярод тых людзей ёсць бацькі, якія у вельмі хуткім часе змогуць абняць сваіх дзяцей. І для часткі дзяцей гэтае выпрабаванне турмой в дзяцінстве, яно скончылася. Але таксама вельмі шмат бацькоў застаюцца за кратамі, а это значыць, што дзеці яны працягваюць чакаць сваіх бацькоў, яны працягваюць чакаць лістоў, яны працягваюць чакаць таго часу, калі яны змогуць абняць сваіх мам ці тат. Сёння я гаварыла з адной дзяўчынкай, якая падлетак ужо, яна сочыць за тым, як хутка выйдзе яе бацька з турмы. І яна мне сказала, што калі яго забралі, мне было 10, а зараз мне амаль 15. І я проста не ведаю, пра што з ім гаварыць. Для мяне гэта, напэўна, чужы, незнаёмы чалавек. В сваёй кніжцы я пісала ўсе тыя балючыя моманты, праз якія праходзяць дзеці, але дзеці яны могуць, у адрозненні ад нас, ад дарослых, яны могуць гэта пераўтвараць у казкі, яны могуць гэта пераўтвараць у гумар нават. Яны могуць переключацца, і ў гэтым ёсць в дадзеным перыядзе іх шчасця. Я бы хацела сказаць, што тое, што выпала нашым беларускім дзецям спазнаць чаканне бацькоў з турмы, яно з імі назаўсёды. І тыя выпрабаванні, праз якія мы праходзім, наша пакаленне, наша дарослае пакаленне. Пішучы эту кніжку, працуючы з дзецьмі палітвязняў, я хочу сказаць, што мы взялі ў крэдыт у наступнага пакалення. І за нашу прагу да свабоды, за нашу прагу да незалежнасці. Расплочвацца будзем не толькі мы, расплочвацца будуць і пакаленні, якія стаяць за намі. Доўгі час, працуючы в хоспісе, я бачыла, як людзі просяць Бога на цуды. І я не веру ні в якія цуды, я веру в тое, што калі людзі просяць Бога пра цуды, Бог пасылае ім другіх людзей, якія сваімі сіламі, сваім розумам, сваімі рукамі гэтыя цуды ствараюць. Ідзе калядны час. Для многіх з нас пажаданні, каб невінаватыя людзі выйшлі з турмы, яны здзяйсняюцца.
Хтосьці яшчэ чакае гэтых цудаў на каляды. Усе мы чакаем галоўнага цуда, калі, безумоўна, будуць спыненыя рэпрэсіі і калі мы зможам добіцца таго, што мы пачалі ў 2020 годзе, калі мы зможам пабачыць сябе вольнымі ў вольнай краіне. Таму я жадаю у надыходзячым 2026 годзе в этот калядны час заставацца моцнымі, таму што працытую герояў сваёй кніжкі. Я запыталася ў аднаго хлопчыка, а навошта існуе зло? Ён доўга думаў, яму было 5 год, і ён адказаў вельмі простым і, як мне падаецца, геніяльнай фразай. Зло трэба для таго, каб добрыя людзі не забываліся, што дабро трэба абараняць. Наша пакаленне вырасла на казках, што дабро перамагае зло. Зараз мы напоўніцу бачым, што дабро мусіць быць абароненае. І чым больш абароны у дабра, дабро мусіць быць сілай, і любоў мусіць быць сілай. Чым больш абароненае дабро, тым менш будзе зла. Наша пакаленне праходзіць праз вялікія расчараванні, праз яшчэ большае расчараванне праходзяць дзеці. І таму вельмі б хацелася, каб усе тыя рэчы, якія мы дарослыя пачалі, мы з адказнасцю скончылі, і каб пакаленне, якое ідзе за намі, яму было менш у чым нас папракаць. Таму пажадаю нам моцы духу, сілы любові, веры ў нашу моц, у нашу здольнасць беларускую. І каб крыху было этой удачи на нашым баку. Дзякуй вялікі. Сёлета журы узнагароджвае 2 творы, якія ў роўнай ступені увасабляюць дух прэміі імя Алеся Адамовіча. Гэтыя творы розныя па форме, па інтанацыі, па асабістым досведзе аўтарак і аўтараў, але іх аб'ядноўвае шчырасць, смеласць і здольнасць адкрываць чалавечае ў людзях. Другая узнагарода, роўная па значнасці і па вазе, уганароўвае твор, які падыходзіць да рэчаіснасці з асаблівай уважлівасцю і далікатнасцю. Твор, у якім смеласць і суперажыванне перамагаюць траўму, страх, гвалт. Асабістае становіцца агульным, агульнае глыбока асабістым. І таму другім пераможцам прэміі імя Алеся Адамовіча з'яўляецца частка кнігі, цела таксама архіў, аўтарства Насты Манцевіч, выдавецтва «Пфляумбаум», за смеласць і суперажыванне ва ўмовах дыскрымінацыі і гвалту. Жыццё там, дзе людзі. Гэтую моцную фразу з Фейсбука я пабачыла ў ліпені 2021 года ў кантэксце спрэчак і разважання: з'язджаць ці заставацца ў Беларусі. Адбыліся масавыя допыты і затрыманні. Мая ФБ-стужка поўнілася прызывамі «бяжыце хутчэй». Сярод мноства іншых прамоўленых у тыя дні словаў гэтая фраза аб мяне асабліва ўразіла. Яна ўжывалася як аргумент за тое, каб з'ехаць. Маўляў, пабудаваць супольнасць мы зможам дзе заўгодна, калі толькі захаваем сябе. Я думаю пра вартасць кожнага асобнага жыцця. І думкі заносяць мяне ў мінулае, калі я толькі пачала цікавіцца ЛГБТК гісторыяй Беларусі. Мяне вабілі пытанні памяці, захавання і напісання гісторыі сваёй супольнасці, стварэння беларускага квір-архіва. Я разумела, што мой інтарэс вырастае з адчування сваёй бязважкасці, з ненатуральнасці гэтага пачуцця. Я адчувала, як холад распаўзаецца па целе, калі усведамляла, што нашыя жыцці не пакідаюць па сабе слядоў. Пакідаць сляды – раскоша для цела, якія штосьці важаць. Цяпер усё часцей заўважаю, як мой досвед ЛГБТК чалавека супадае з досведам мяне як беларускі. Сёння дадалося яшчэ адно вымярэнне – унутры краіны. Як гэтыя дзве ідэнтычнасці супадаюць у перажыванні сваёй нявартасці, нармальнасці, заўсёднай недастатковасці. Маё цела ўнутры Беларусі бескарыснае, больш непатрэбнае, страчанае ў абодвух сваіх значэннях, як адпрацаванае, што адбыло сваё нягоднае, так і згубленае кімсьці, забытае кімсьці. Пытаюся ў мамы, як яна адчувае, вызначае сваю радзіму. Я за Радкову, амаль не задумваючыся, адказвае мама. Калі мяне яшчэ не было, і мама з татам толькі пазнаёміліся,
Тата напісаў верш пра радкоў, маміну радзіму. Як хаткі шчыльненька стаялі ў рад, так і назвалі вёсачку радкоў. Гуляе вецер сёння з 4 бакоў, лісткі апошнія губляе адзінокі сад. Хацін падмуркі ўтравянелі ўжо, і толькі зрэдку весніц скрып, бо той далёкі, то дзіцячы ўсліп, і паліцэйскага наведзена ружжо. Таму што вёска парадзела ўтрая, і назва дадзена радкоў, а вецер б'е з усіх бакоў. Паволі ўсё тут разумею я. Я прыміраю за мамай ейны варыянт самаідэнтыфікацыі і кажу: я з Вілейкі. Што для мяне гэта значыць? Я нарадзілася адразу з некалькімі зададзенасцямі і непазбежанасцямі. Сярод іх была і Вілейка. Што побач з табой, што ўнутры цябе, немагчыма разгледзець, палюбіць ведаючы. Я люблю верачы. На месцы маёй радзімы ў маім страчаным целе меўся вырасці сорам. Я чую набрыняла ім чэрава. Мая мама таксама яго адчувала, калі вярталася пасля размеркавання з Гомеля дамоў у радкоў і думала, як расказаць родным, што размеркавалася ў Вілейку. Чаму ў Вілейку? Дома усе ўжо ведалі, што папярэдне я ўзяла Мінск. І вось прыязджаю на канчатковае размеркаванне. Дэкан пытаецца: пацвярджаеце Мінск? А я кажу: не. А што вы хочаце? Што мне стукнула ў галаву? Я гавару: Вілейка. А ён кажа: няма Вілейкі. Як няма Вілейкі? Я стаю, і мне ўжо нічога больш не надо. Усё паплыло перад вачыма. Ну як няма Вілейкі? Дык а куды мне цяпер? Аддалі мне Вілейку. І вось я еду дамоў. Божа, што я нарабіла? Побач сядзеў мужчына. Пытаецца, адкуль я еду, куды. Ну, я і расказваю, што сёння было размеркаванне, куды вы размеркаваліся. Ну, я думаю, адкуль ён ведае тую нейкую Вілейку. Скажу, што ў Мінск. Якая розніца? А што яшчэ было? Вілейка была. А ён так палец угору падняў. О, трэба было Вілейку браць. Яна заўжды прышчэпленая бацькавым вершам, напісаным з любоўю да мамінай асірацелай радзімы, калі мяне яшчэ не было. Сямейнай легендай пра чароўнае маміна прачуванне любові да татавай радзімы, да маёй радзімы, калі мяне яшчэ не было. Маё цела будзе заўжды балець, так і ненароджаным сорамам, таму што ён ніколі з яго не праліецца, не затопіць усё вакол. Аднойчы, у цяжкі перыяд майго жыцця блізкая сяброўка, якая ўжо некалькі год як пераехала з сям'ёй у Канаду, запрасіла мяне ў госці. Але візу мне не адкрылі. Мая анкета не пераканала чыноўнікаў у тым, што я вярнуся ў Беларусь. Усім сваім нутром я адчувала, што не ўпісваюся ў той варыянт жыцця, які б яны маглі ацаніць як годны, да якога захочаш вярнуцца, які свядома захочаш выбраць. Я не знаходжуся ў гетэрасексуальным шлюбе, а хіба існуюць іншыя? То не Швецыя, не Канада. У мяне няма дзяцей, зразумелай працы і дастаткова грошай на рахунку. Што мяне тут трымае? Сапраўды, што? Як патлумачыць? Канадскія чыноўнікі салідарныя з беларускімі. Мяне тут не павінна быць. Форма, якую мне прапануюць для існавання, прастора, з якой патрэбна вырасці, месца, якое давядзецца пакінуць. Сутнасць гэтай формы у ейнай прамежкавасці, часовасці, недастатковасці. Перавалачны пункт. Яшчэ адно імя для гэтай прасторы. Хто ў здаровым розуме захоча тут заставацца? Тут нараджаюцца запраграмаванымі на тое, каб з'ехаць. Вілейка – перавалачны пункт у перавалачным пункце. Часам я не магу размежаваць маё цела і маю зямлю. Часам я адчуваю, што я і ёсць. Гэтая тэрыторыя – перавалачны пункт у перавалачным пункце унутры перавалачнага пункту. Я сама была такім чалавекам. Тым той, у адносінах з якой няма будучыні, перавалачным пунктам, бесперспектыўным выбарам, нават не асобным чалавекам суб'ектнасцю, а чымсьці, што можна перарасці, не сапраўднае, не сур'ёзнае, але той, побач з кім можна адагрэцца, набрацца сілаў, вырасці, з чаго можна вырасці, што не застаецца ў гісторыі, у памяці. Пра лав-сторі са мной не раскажуць сваім дзецям. Я адчуваю гэты боль. Я нашу яго у сабе. Я працягваю думаць пра свой інтарэс да гісторыі. Ці можа быць так, што гэта не толькі мой свабодны выбар, але таксама сімптом, які паказвае, як працуе прастора і якія пусткі ў ёй я займаю. Калі мне ўжо дазваляецца мець настальгію, гаварыць пра мінулае, калі я гэтага так хачу, але мець будучыню не дазволена.
Ці можа мая цікавасць да мінулага сведчыць пра інерцыю сістэмы, якой немагчыма супраціўляцца, якая выціскае мяне туды, дзе мне дазваляецца быць. І калі аказваецца, што адзінае месца, дзе я магу быць, маё мінулае. Я магу шукаць сябе ў гісторыях папярэдні, і гэта важная апора, але ці ёсць у мяне пры гэтым права на будучыню? Мяне, як ЛГБТК чалавека, ў Беларусі. Не разумею, як можна ганарыцца сваёй арыентацыяй, сказаў яшчэ ў мірныя часы адзін знаёмы беларускі журналіст, а я запомніла. Так ён адрэагаваў на камінаут Тіма Кука і словы «I'm proud to be gay». Я ж не ганаруся, што я гетэрасексуал, калі само асяроддзе выціскае нязручныя целы ў бяспечныя для яго прасторы, лепячы цэтлік нягодныя, як на тавар у краме. Гэта так наша прытэрмінаваная годнасць прарастае праз пліту адмаўлення, муляе вока, прабівае свой шлях у будучыню. Разглядаючы намінантаў на прэмію імя Алеся Адамовіча, журы вырашыла вылучыць яшчэ аднаго намінанта спецыяльнай адзнакай. Сёлетняя спецыяльная адзнака ганаруе шматгадовую руплівую працу, якая не толькі дакументуе рэальнасць сённяшняга дня, але і захоўвае памяць для будучыні, ствараючы падмурак для праваабарончай дзейнасці і фармавання грамадскай супольнасці, а значыць, падмурак для справядлівага і сумленнага свету. Спецыяльную адзнаку атрымлівае сайт www.spring96.org праваабарончага цэнтру «Вясна» за 25гадовае паслядоўнае усебаковае асвятленне сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Дарагія сябры, беларускі пэн, журы прэміі імя Алеся Адамовіча. Для нас вялікі гонар атрымаць гэтую ўзнагароду. Спецыяльную адзнаку прэміі за 25гадовае паслядоўнае усебаковае асвятленне сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Ужо чвэрць стагоддзя «Вясна» працуе дзеля таго, каб праўда пра рэпрэсіі, несправядлівасць і чалавечы боль у Беларусі не гублялася ў цішыні. Мы робім гэта дзеля людзей, якія сёння пазбаўлены волі, дзеля іх сем'яў, дзеля ўсіх, хто працягвае змагацца за годнасць і свабоду. Мы ўспрымаем гэтую адзнаку не як падарунак, а як знак даверу і як працяг той маральнай традыцыі, якую нёс Алесь Адамовіч. Ён верыў, што слова павінна сведчыць, калі немагчыма маўчаць. Гэтая прэмія – знак салідарнасці і падтрымкі нашай працы, але перадусім прызнанне мужнасці і самаахвярнасці тых, хто сёння пазбаўлены волі за сваю дзейнасць. Нашы сябры і калегі, праваабаронцы, юрысты, журналісты плацяць высокую цану за тое, каб правы чалавека ў Беларусі не знікалі з публічнай прасторы. Мы прысвячаем гэтую ўзнагароду ім. Мы ўдзячны кожнаму і кожнай, хто падтрымлівае «Вясну», дапамагае нам працягваць фіксаваць праўду і захоўваць галасы тых, каго спрабуюць прымусіць маўчаць. Мы верым, што настане дзень, калі ўся праца за гэтыя 25 гадоў стане часткай агульнай гісторыі вызвалення. Калі мы зможам сустрэцца не віртуальна, а ў свабоднай Беларусі і сказаць, што ніводзін голас не быў страчаны дарэмна. У завяршэнні мы хочам прыгадаць словы старшыні «Вясны», нобелеўскага лаўрэата і палізняволенага Алеся Беляцкага, сказаныя ім на судзе і якія сёння набываюць асаблівую сілу. У традыцыях беларускага народу дапамагаць людзям, якія знаходзяцца ў бядзе. Для нас гэта не проста словы, гэта аснова ўсёй нашай працы і нашай адказнасці перад грамадствам. Дзякуй вам за гэтую ўзнагароду, за прызнанне і за тое, што захоўваеце прастору, у якой гучыць свабоднае слова. Сёння мы ўганаравалі слова, якое сведчыць праўду, чалавечую годнасць і адказнасць. Сёння мы аддалі належнае тым, хто не баіцца называць рэчы сваімі імёнамі, хто ператварае боль у сведчанне і страх у адвагу. Шчыра віншуем усіх пераможцаў і намінантаў прэміі імя Алеся Адамовіча.
Вашыя творы – гэта голас сумлення, які гучыць нават там, дзе здаецца, што маўчанне перамагло. Вы паказваеце нам, што літаратура, журналістыка і дакументальнае сведчанне здольныя змяняць людзей, супольнасці і грамадства. Дзякуй усім, хто сёння быў з намі, хто слухаў, чытаў і думаў разам. Дзякуй тым, хто піша, даследуе, здымае, сведчыць і не маўчыць. Пакуль ёсць такія людзі, беларуская культура і праваабарончы рух будуць жыць і развівацца. Няхай гэтая цырымонія стане нагодай не толькі згадаць дасягненні, але і працягваць нашыя намаганні, ствараць новыя гісторыі і будаваць будучыню, у якой кожны голас важны, а кожнае слова мае значэнне. Дзякуй усім і да новых сустрэч!